Польшча можа адкрыць два памежныя пераходы на мяжы з Беларуссю. Паводле прэм'ер-міністра Дональда Туска гаворка пра пункты пропуску Баброўнікі-Бераставіца і Кузніца-Брузгі. Польскія службы арганізуюць усе неабходныя захады, каб памежныя пераходы былі адкрытыя цягам 48 гадзінаў. Калі на гэта будзе адпаведнае палітычнае рашэнне. Польскі прэм'ер-міністр адзначыў, што калі з нейкіх прычынаў мяжу трэба будзе зноў закрыць, ён не будзе вагацца ні хвіліны. Мы будем готовыя сёлета. Я скажу больш. Яшчэ ў лістападзе будем готовыя адкрыць два памежныя пераходы у Баброўніках і Кузніцы. Што да Баброўнікаў, там няма лагістычных праблемаў. Што да Кузніцы, як вы ведаеце, пакрыццё на трасе С-19 не будзе цалкам гатовае да канца года. Таму пакуль пераход будзе адкрыты толькі для аўтамабіляў вагою да 3,5 тонаў, не цяжэйшых, пакуль не будуць завершаныя працы дарожнага пакрыцця. Пункт пропуску ў Кузніцы прыпыніў працу амаль 4 гады таму праз справакаваны рэжымам Лукашэнкі міграцыйны крызіс на польскай мяжы. Памежны пераход у Баброўніках Польша закрыла ў 2023, калі ў Беларусі з палітычных прычынаў асудзілі да 8 гадоў зняволення журналіста і актывіста польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута. Між тым, Кабінет міністраў Літвы пастанавіў, што мяжа з Беларуссю застанецца закрытай на цэлы месяц да 30 лістапада. Пункт пропуску Шальчынінкай цалкам спыняе працу. Праз Мядзінінкай змогуць праехаць дыпламаты і асобы, якія дастаўляюць дыпламатычную пошту, а таксама тыя, хто едзе транзітам у Калінінградскую вобласць Расіі або з яе. Таксама вярнуцца з Беларусі ў Літву змогуць грамадзяне краінаў Еўрапейскага звязу, замежнікі, якія маюць дазвол на часовае пражыванне ў Літве і гуманітарныя візы. З-за закрытай літоўскай мяжы заўважна выраслі чэргі на мяжы Беларусі і Польшчы. Паводле дзяржаўнага памежнага камітэту Беларусі за апошнія сотні на сённяшнюю раніцу колькасць легкавікоў у пункце пропуску Берасце вырасла на 155 адзінак да 1095. Што праўда, лік аўтобусаў знізіўся на 12 адзінак з 34 да 22. Адметна, што нягледзячы на закрытыя межы, чэргі захоўваюцца і на пунктах пропуска з Літвою. Там у чаканні захраслі больш за 1500 фураў і 10 легкавікоў. За мінулы тыдзень Літва 4 разы закрывала памежны рух праз паветраныя шары з кантрабанднымі цыгарэтамі, што парушалі працу аэрапортаў. Літоўскі бок заяўляе, што былі сарваныя больш як 170 авіярэйсаў. Апошні раз мяжу з Беларуссю літоўцы закрылі 26 кастрычніка, пасля чаго пункты пропуску так і не запрацавалі. Баранавічы паменшыліся на цэлых 100 гектараў. На шчасце, гэта не нейкі катаклізм, а толькі вынік адпаведнага ўказу Лукашэнкі, згодна з якім са складу горада выключылі 100 гектараў зямлі. Яны належаць папулярнаму зооландшафтнаму парку. Тэрыторыю перадалі ў падпарадкаванне Баранавіцкаму раёну. Выключэнне 100 гектараў з тэрыторыі гораду абгрунтавалі фармулёўкамі пра комплекснае развіццё. Аднак прычыною можа быць тое, што згаданы ўчастак месціцца беспасярэдня ля вайсковай авіябазы ў Баранавічах і часткова прымыкае да ўзлётна-пасадачнай паласы для знішчальнікаў. Гэты аэрадром у Баранавічах адна з асноўных вайсковых авіябазаў у Беларусі. У пачатку поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне яго ў сваіх захопніцкіх мэтах актыўна выкарыстоўвалі расейцы. У Беларусі пасля рэканструкцыі хутка адкрыюць адзін з самых доўгіх мастоў, які праз Прыпяць злучае Мазыр з Калінкавічамі. Кошт праекту перавысіў 160 мільёнаў рублёў. Будавалі мост больш за 2 гады. Згаданы мост праз Прыпяць адкрылі больш за 65 гадоў таму. Тады гэта была сапраўдная інжынерная сенсацыя. У 2022 годзе стан мосту, аднак, прызналі перад аварыйным. Эксперты пастанавілі, што звычайны рамонт тут не дапаможа, патрэбнае маштабнае аднаўленне. У выніку падчас рэканструкцыі павялічылі на 3 метры шырыню праезнай часткі, пашырылі пешаходную зону ды нават зрабілі асобную роварную сцежку. Новае дарожнае пакрыццё, як заяўляюць, рабілі са зносаўстойлівых матэрыялаў. На мосце ўсталявалі велізарную арку, аглядную пляцоўку і 2 ліфты. Адкрыць мост плануюць сёлета ў лістападзе. Карупцыя ў Магілёве б'е рэкорды. Толькі днямі за атрыманне хабару там затрымалі кіраўніка дзяржпрадпрыемства. А ўжо сёння стала вядома пра прысуд іншаму буйному кіраўніку. Былога гендырэктара аднаго з горадаўтваральных прадпрыемстваў Магілёва прызналі вінаватым у злоўжыванні паўнамоцтвамі. Паводле генпракуратуры яго распараджэнні нанеслі дзяржаве шкоду звыш 17 мільёнаў рублёў.
Следства раскрывае падрабязнасці. Гендырэктар даў загад падначаленым панізіць паказнікі рэнтабельнасці за 2023 год. У выніку прадукцыю ўцанілі і дзяржпрадпрыемства не пералічыла частку прыбытку ў дзяржаўны мэтавы фонд нацыянальнага развіцця. На судзе абвінавачаны прызнаў віну, але адмаўляў наўмыснасць і неабгрунтаванасць уцэнкі. Вырак 3 гады зняволення, штраф больш чым 12 000 рублёў і спагнання 1,5 мільёна рублёў для пакрыцця шкоды. Страляніна ў горадні. Міліцыя скарыстала табельную зброю супраць мужчыны, які пайшоў на іх з нажом. Пачалася гісторыя з таго, што жыхары аднаго са шматкватэрных дамоў патэлефанавалі ў 102, маўляў, мужчына на лесвічнай пляцоўцы паводзіцца неадэкватна. Падчас камунікацыі з міліцыянтамі мужчына выняў з кішэні нож і накіраваўся ў іхны бок. Паводле мус, ад яго неаднаразова патрабавалі спыніцца, але рэакцыі не было. У выніку міліцыянты пачалі страляць. Дэбашырам аказаўся 50гадовы жыхар горадні. Ён дастаўлены ў больніцтву, сур'ёзных пашкоджанняў не атрымаў. Супраць мужчыны завялі крымінальную справу за супраціў працаўніку органу ўнутраных справаў, спалучаны з выкарыстаннем гвалту. Тэнісны матч у Менску адхіліўся ад плану. Туды уварваўся спецназ. Хутчэй за ўсё сілавікоў зацікавіў фэйкавы турнір, зладжаны на замову букмекераў. На такія спаборніцтвы букмекеры прымаюць стаўкі, але хада гульні перадвызначаная і дапамагае арганізатарам выцягваць з людзей грошы. Маскі-шоу сілавікоў гледачы тэніснага турніру 1xbet назіралі ў жывым эфіры. Суддзяў і тэнісістак Ганну Сергель і Марыю Савіцкую паставілі да сценкі. На гэтым гульня скончылася. Магутны ўраган Меліса абрынецца на ўзбярэжжа Ямайкі ў самы бліжэйшы час. Дадатковую небяспеку ўяўляе вельмі павольная хуткасць перасоўвання ўрагану. Пры яго стабільна вельмі высокай моцы. Цяпер максімальны вецер перавышае 400 км на гадзіну. Гэта самы магутны ўраган, які збліжаўся да сушы за ўсю гісторыю вымярэнняў, што значыць ад 1851 году. Кадры ўрагану знялі з самай яго варонкі. Між тым, у Беларусі з надвор'ем трохі спакайней. Беларускія сіноптыкі зрабілі прагноз надвор'я на апошнія дні кастрычніка і першыя дні лістапада. 30 кастрычніка надвор'е ў Беларусі будзе вызначаць цёплая вільготная паветраная маса, толькі ў дзень на захадзе адаб'ецца ўплыў атмасфернага фронту. Будзе воблачна, з праясненнямі, месцамі пройдуць кароткачасовыя дажджы. Вецер стрыманы, удзень на захадзе парывісты. Мінімальная тэмпература паветра ўночы да +7, максімальная ўдзень да 13, на поўдні краіны да 15 градусаў. У пятніцу будзе хмарна, на большай частцы тэрыторыі краіны чакаюцца дажджы. Уночы месцамі па паўночным усходзе залевы. Вецер парывісты, у шмат якіх мясцінах моцны парывісты. Падрабязней з прагнозам надвор'я знаёмцеся на belsat.eu. На гэтым развітваюся з вами, сябры. Калі для вас гэта бяспечна, то пакідайце каментары пад гэтым відэа і дзяліцеся ім з сябрамі. Падпісвайцеся на нашыя каналы і сацыяльныя сеткі. Беражыце сябе і да сустрэчаў у наступных эфірах.